імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Благаслаўляйце Пана, усе Яго анёлы, магутныя моцы, што загады Яго выконваеце, слухаючы голас слоў Ягоных. Сёння асаблівым чынам падчас гэтай святой Імшы будзем даручаць нашыя малітвы праз заступніцтва вялікага нябеснага нашага заступніка, святога Арханёла Міхала, абаронцы ад злога. Будзем даручаць усе нашыя справы, будзем маліцца ў справах залежнасцяў і перадусім, каб гэты святы бараніў нас ад усяго злога. Перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрца, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшніка, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Спрадвечны Божа, Ты з дзівоснай мудрасцю вызначаеш абавязкі анёлам і людзям. Просім Цябе, няхай нашае жыццё на зямлі заўсёды ахоўваюць анёлы, якія нястомна служаць Табе ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Першае чытанне. Чытанне кнігі Быцця. И сказал Бог: нехай закипят воды живыми створениями, и нехай паства летает над землею, над небесным творением. И створил Бог великих морских рыб и всякое живое створение, что ползает и кишит в воде, по роду ихнего роду, и всякое паства крылатое, по роду роду ягоное. И убачыў Бог, што гэта добра, и благословил их Бог, кажучы: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте воды у моря, и паства нехай множится на земле. И был вечер, и была раніца, день пятый. И сказал Бог: нехай земля выдаст живые створения по роду роду своего, живому, ползуну и диких зверов по роду роду своего. И так сталося, и створил Бог диких зверов по роду их роду, живому по роду их роду, и всех земных ползунов по роду их роду. И убачыў Бог, что это добро. И сказал Бог: учиним человека по роду нашего образу и нашего подобенства. Нехай пануе над рыбами морскими, над паством небесным, над живелами, над всей землей, и всяким ползуном, что ползает по земле. И створил Бог человека по роду своего образу, по роду Божьего образу, створил его, створил мужчину и женщину. И благословил их Бог, и сказал им: плодитесь и размножайтесь, наполняйте землю и володайте ею, пануйте над рыбами морскими, над птаством небесным и над всеми живыми истотами, какие рухаются по земле. И сказал Бог: вот я даю вам всякую траву, что рассеивая насенне по всей земле, всякое древо, Плод якога рассейвае насенне, каб яны былі вам на спажытак, а ўсім жывым істотам на зямлі і ўсялякаму нябеснаму птаству, і ўсялякаму, што поўзае на зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну. І так сталася, і ўбачыў Бог усё, што Ён стварыў, і было яно вельмі добрым. І быў вечар, і была раніца, дзень шосты. Так былі завершаны нябёсы і зямля, і ўсё іхняе войска. І скончыў Бог у сёмы дзень працу сваю, якую зрабіў, і на сёмы дзень адпачыў ад усёй працы сваёй, якую зрабіў. І благаславіў Бог сёмы дзень і асвяціў яго, бо ў той дзень адпачыў Бог ад усёй сваёй працы, якую рабіў падчас стварэння. Вось паходжанне неба і зямлі. Так яны былі створаны. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Пане Божа наш, якое велічнае імя Тваё. Пане Божа наш, якое велічнае імя Тваё. Калі я бачу Твае нябёсы, справу пальцаў Тваіх, месяц і зоркі, якія Ты ўмацаваў, то чым ёсць чалавек, што Ты пра яго памятаеш, і сын чалавечы, што Ты ўзгадваеш пра яго. Пане Божа наш, якое вечнае імя Тваё. Ты ўчыніў яго мала меншым ад анёла, славаю і веліччу увянчаў яго, паставіў яго валадаром над справай рук Тваіх, усё паклаў яму пад ногі. Пане Божа наш, якое вечнае імя Тваё. Авечак і жывёлу ўсялякую, і звяроў дзікіх, птушак нябесных і рыбу марскую, і ўсё, што ходзіць сцежкамі марскімі. Пане Божа наш, якое вечнае імя Тваё. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Схілі, Божа, маё сэрца да Тваіх сведчанняў, і дай мне закон Твой. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе, Пане. У той час сышліся разам да Езуса фарысеі і некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Ерузалема, і ўбачылі, што некаторыя вучні ягоныя елі хлеб нячыстымі, гэта значыць неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе юдэі, трымаючыся традыцыі старэйшых, не ядуць, пакуль не памыюць старанна рук, і, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць яшчэ шмат таго, чаго прынята трымацца: абмыццё кубкаў і збаноў, і місаў, і лавак. Тады пытаюцца ў яго фарысеі і кніжнікі: чаму вучні твае не трымаюцца традыцый старэйшых, калі ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: і народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрцы іх далёка ад мяне. Але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запаведзяў. Бо вы пакінулі запаведзь Божую, а трымаецеся чалавечай традыцыі. І сказаў ім: вы ўмела адхіляеце Божую запаведзь, каб захаваць сваю традыцыю. Бо Майсей сказаў: «Шануй бацьку свайго і маці сваю, і хто зласловіць бацьку ці маці, няхай памрэ смерцю». А вы гаворыце: калі чалавек скажа бацьку ці маці: «Корбана — гэта значыць, дарам ахвярным ёсць тое, чым я мог бы дапамагчы», то ўжо не дазваляеце яму зрабіць штосьці для бацькі ці маці. Вы адхіляеце Божае Слова вашай традыцыяй, якую перадалі, і робіце шмат чаго падобнага да гэтага. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядайце. Шмат Евангелія гаварыла сёння аб захаванні традыцый, аб нячыстасці, якой бараніліся ўвесь час фарысеі, даходзячы да некаторых спраў, якія ўжо пераходзілі такое нават нармальнае людское разуменне. Але, як пісалася шмат аб гэтым ачышчэнні, поэтому, вядома, трэба пагаварыць аб гэтых найчысцейшых духах, якія ёсць, а менавіта аб анёлах, якія, як спаткаўся, вельмі прыгожа напісана, што яны з'яўляюцца братамі для людзей і жывуць у такім братэрстве з людзьмі. І што гэта такое можа азначаць? Па-першае, добра, што выпадае такая першае чытанне аб стварэнні усяго, што папросту ёсць на зямлі. Бо вялікія тэолагі касцёла, як святы Тамаш з Аквіну, адзначаў, што на зямлі ўсё так пабудавана, як такі трохвугольнік, які кіруе нас да Бога. На самай ніжыні знаходзіцца ўсё тое, аб чым мы сёння чыталі ў першым чытанні. Усе гэтыя рэчы матэрыяльныя, якія створаныя, таксама і птушкі, і ўсё, што ў вадзе жыве, і ўсё, што жыве на зямлі, усе жывёлы. Другі паверх занімаюць ужо людзі. Гэта такія выбраныя, вядома, мы ад Бога, а на самым учубку знаходзяцца гэтыя такія дасканалыя істоты, якімі з'яўляюцца анёлы. Так паказвае, якая іерархія такая ў святасці. І мы, вядома, калісьці таксама, што, дай Божа, будзем роўныя анёламі, можа, дайдзем да гэтага, на самы гэты чубок гэтага треугольника. Але вярнуся да гэтага, што файна сказана, што мы з'яўляемся такім і жывем у братэрстве з анёламі. Бо так ужо сталася, і таксама вообще навучае катэхізм Касцёла каталіцкага, што мы увесь час маем такое дачыненне з анёламі, бо кожны з нас мае такога дапаможніка, і перадусім гэтыя нябесныя дапаможнікі, якія перадусім маюць такую функцыю, што яны служаць Богу, з'яўляюцца слугамі, папросту прыходзяць на дапамогу нам, простым людзям. І найчасцей мы ведаем пра гэтых анёлаў як анёлы-ахоўнікі. Жыццё людское, як навучае катэхізм Касцёла каталіцкага, ад дзяцінства аж да смерці ёсць атулёная апека і заступніцтвам анёлаў. Кожны верны мае пры сваім боку анёла, як апекуна і стружа, бы вёў нас да жыцця. Таксама аб тым, што маем анёлаў для дапамогі, таксама гаворыць нам Стары Запавет, дзе ў Псальме 91 напісана, магу трошку так гэта з польскага тлумачу, што Бог сваім анёлам наказаў у гэтай справе, каб яны бераглі ўсіх людзей на іх дарогах, на руках будуць цябе насіць, каб ты не пакалечыў сваёй нагі аб камень. Як вельмі прыгожа напісана, што маюць рабіць анёлы, так нас перамагчы, так нас абараняць, то папросту мы нават сабе якосьці маленькай нават крыўды не зрабілі. Я был, як ужо разваліўся, то дзе так анёл хіба аддыхаў, падскальзнуўся і упаў, як кажуць. Але ведаю, што, пэўна, дапамог, што сабе горш чагосьці не зрабіў. Таксама в Псальме 34 напісана: Анёл Пана якбы такі будуе вельмі такую вежу, дзе папросту такі горад, дзе папросту ён нясе усім ацаленне, можна сказаць, зрабіў такі прыгожы замак, дзе ніякі вораг туды не дойдзе. І таксама, калі у кніге да Майсея гаварыў такія словы: «Вось я пасылаю анёла перад табою, каб цябе сцярог у часе тваёй дарогі і давёў цябе да месца, якое я табе прадвызначыў. Шануй яго, гэта значыць анёла, і слухай яго голасу. Не супраціўляйся яму ў нічым, бо не прабачыць вашых правін, бо імя маё ёсць з ім». Так што маем увесь час анёлаў, аб чым і гаворыць і Стары Запавет, самое Слово Божие. Таксама не раз, найлепей хіба, гэта паказвае нам абраз, які з дзяцінства заўсёды памятаю, як гэта дзяўчынка з хлопчыкам пераходзіць праз такую бурляшчую раку, і ёсць анёл-ахоўнік, які папросту стаіць і ахоўвае, каб яны не баяліся і пераходзілі. І поэтому, як маем такога дапаможніка, ну, то трэба карыстаць з гэтай дапамогі і няспынна прасіць анёла-ахоўніка нашага асабістага, каб ён дапамагаў нам у такіх асабліва хвілінах, калі нам і пагражае якаясьці зло, небяспека, але перадусім, калі папросту мы паддаемся якойсьці спакусе, каб папросту наш анёл-ахоўнік перадусім бярог нас ад граху, ад найбольшага зла, якое ёсць. Хай Божа. Узносячы да Бога словы нашай супольнай малітвы, скіруем да Яго таксама нашыя сэрцы. Молімся за біскупаў, каб умелі яны з Хрыстовай спагадлівасцю ставіцца да тых, каму цяжка несці штодзённы крыж. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых бацькоў, каб добры Бог узнагародзіў іх за любоў, якую мы ад іх атрымалі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб у цяжкія моманты знайшла разуменне і падтрымку сярод сваіх родных. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія мы заносім да Бога праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ніколі не пераставалі прыслухоўвацца да Божага голасу, які заклікае нас да аднаўлення нашага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, мы ўзносім да Цябе нашыя просьбы. Учыні, каб сваім жыццём мы імкнуліся сведчыць перад іншымі аб Тваёй любові праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Божа наш Ойча, просім, прымі гэты хлеб і віно, нашыя дары. Плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Усё, што мы ад Цябе маем у жыцці, нашую радасць, боль, працу і любоў. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, мы складаем Табе ахвяру праслаўлення і пакорна Цябе просім. Няхай святыя анёлы занясуць яе прад аблічча велічы Тваёй. Прымі яе ласкава і прывядзі нас да вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойча, заўсёды і ўсюды складалі падзяку, і каб мы абвяшчалі Тваю хвалу, якая сяе ў анёлах і арханёлах. Калі мы аддаем пашану анёлам, якіх Ты стварыў, то праслаўляем Тваю дасканаласць і магутнасць. Найвышэйшае хараство і годнасць нябесных духаў сведчыць нам, што Ты бясконцы і годны любові больш за ўсе стварэнні. Мы з радасцю далучаем свае галасы да хораў анёлаў, якія праз Пана нашага Езуса Хрыста праслаўляюць Тваю веліч, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Он, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе. Каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакоіць дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Наш Бог хлеб нябесны між намі жыве, Ён сумным надзею і радасць дае. Алтар, каб стаць Пажывай, дае сябе ў дар. Наш Пан, Добры пастыр, прытулак слабым, дае. Ён любіць свой люд. Прамень з неба шле ў даліну пакут, каб шлях чалавеку дабром асвятляць. У сэрцах па небе тугу абуджаць. Наш Пан праслаўлёны, да нас Ён ідзе, нясе супакой, суцяшае ў бядзе. О, свету збаўленне, з грахоў нас адмы, і моцай сваёю ад злога укрый. Молімся. Міласэрны Божа, пакорна Цябе просім, каб мы, умацаваныя нябесным хлебам, пад надзейнаю апекаю Тваіх святых анёлаў, ішлі наперад шляхам збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, каб мы ацалелі на апошнім судзе. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору серафімаў, запаліў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё. Прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод лона Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору хэрувімаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору хэрувімаў удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору тронаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў улі, Пане, у сэрцы нашы дух сапраўднай і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору панавання. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панавання дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Архангеле Михайле, дапамагай нам у змаганні са злом, Как мы оцелели на Божьем суде. На ушанаванне хору Валадарства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Валадарства, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Архангеле Михайле, дапамагай нам у змаганні са злом, Как мы оцелели на Божьем суде. На ушанаванне хору Магуцця, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Магуцця, дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Аминь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Архангеле Михайле, дапамагай нам у змаганні са злом, Как мы оцелели на Божьем суде. На ушанаванне хору Княства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Княства, напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Аминь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Witaj, Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego, Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, Каб мы ацалелі на Божым судзе. На ўшанаванне хору анёлаў, арханёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкаю веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Аминь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, Каб мы ацалелі на Божым судзе. На ўшанаванне хору анёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, Пане, каб, дзякуючы іх апецы ў зямным жыцці, мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Аминь. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом, Каб мы ацалелі на Божым судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аминь. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, Прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё. Прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Найслаўнейшы князю святы Міхале Арханёле, з верхнім войскам нябесным, абаронца душаў, пераможца злых духаў, вечны слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснай дасканаласцю і моцай ратуй ад злога нас, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі, учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай і штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале, на дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якіх цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай ён правядзе нас перад абліччам велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн.